Прывітанне, мае дарагія сябры! Сёння з вамі мы пачынаем чытаць твор Алеся Якімовіча «Залатая дзіда». Гэты твор рэкамендаваны для пазакласнага чытання ў 5 класе. Пачынаем. Частка першая. Вампір і наркамафія. Спякота ў джунглях. Лінкан, хоць яму нядаўна і мінула 33 гады, такога спякотнага лета, як гэтае, не памятаў. Бязлітаснае сонца нерухома вісела над самымі джунглямі. Нават папугаі, гамонкія шчабетуны, схаваліся пад шырокімі лістамі дрэў. Лінкан моўчкі пазіраў на шырокую, выпаленую сонцам паляну, на якой мужчыны ягонага племені мапучэ не раз гулялі ў чуэка. Падобную гульню, хакей з мячом, Лінкан бачыў у белых. 3 гады пражыў ён сярод іх у чужым, няўтульным для яго горадзе. Праўда, у хакей з мячом белыя гуляюць клюшкамі і ярка-аранжавым мячом, а ў іх, у мапучэ, замест гэтага драўляны шар і доўгія кіі, закругленыя на адным канцы, якія, як і сама гульня, называюцца чуэка. Трэба мець вялікі спрыт, каб стукнуць чуэкай па маленькім шарыку і забіць яго ў вароты праціўніка. Не раз ён, Лінкан, падкідаў у паветра драўляны шар і што сілы біў па ім. Са свістам ляцеў шар, рассякаючы пругкае паветра. Ды цяпер не да любімай гульні. Сонца спальвае кукурузу, маіс. На агародах гінуць пад спякотнымі промнямі фасоля, перац, бульба. Кратком выціраюць слёзы жанчыны. З паселішча выйшаў Анту і накіраваўся да Лінкана. Яны разам раслі і сябравалі з дзяцінства. «Правадыр!» – прамовіў Анту, падышоўшы да яго, Лінкана. Лінкан прамаўчаў, а Анту зноў прагаварыў: «Ты наш правадыр!» Лінкан добра зразумеў яго. Так, ён правадыр племені. Не след правадыру апускаць рукі. Ён стаў правадыром неўзабаве пасля таго, як вярнуўся ад белых. Ці не таму, што лепей за ўсіх кідаў ласо, сама метка страляў з лука, умеў памірыць? А можа таму, што не раз казаў: «Мы заўжды жылі па законах продкаў і цяпер павінны так жыць». Старэйшыя слухалі, казалі: «Так, так». Не адно лета мінула з таго часу, як белыя паляўнічыя, сустрэўшы яго ў джунглях, звязалі рукі і павялі. Сказалі тыя паляўнічыя яму: «Ты павінен жыць з намі, павінен жыць, як мы». А ён не хацеў хадзіць па асфальце. Яму хацелася ступаць па траве, якая так лашчыць ногі. Гэтая зямля і ён адно адзінае, як дрэва і плот, які трымаецца за сваю галінку. Ноччу ён уцёк з горада, каб дабрацца дамоў. Галодны, знясілены, вярнуўся ў сваё паселішча, у якім ні разу не быў чужы чалавек, дзе супляменнікі жылі так, як калісьці продкі. Ён вярнуўся і сказаў усяго 2 словы: «Я прыйшоў». Магчыма, і-з-за гэтага яго выбралі правадыром. Што ж цяпер рабіць? Як выратаваць племя? Белыя паляўнічыя, з якімі ў той нешчаслівы дзень сустрэўся ў джунглях, казалі, што індзейцы дзікуны, што даўно ў свеце не жывуць так, як тут. Сапраўды, мы не захацелі жыць з белымі, жыць так, як яны. Але хіба кепскія нашы законы? У нас няма хлусні. Мы паважаем старасць. Мы беражом звычаі.
Праўда, быў час, калі мапучэ забыліся пра свае звычаі, але тады іх пакараў вышэйшы дух Нгенечын. Для пакарання Нгенечын склікаў сваіх пільноў, багоў землетрасенняў, маланак, разводдзяў, засухі, а таксама тых багоў, якія мелі сілу над вулканамі. Калі ўсе сабраліся, сказаў ім Нгенечын: «Пакарайце мапучэ, яны зняважылі нас, багоў, яны забыліся пра звычаі продкаў, няхай успомняць іх». Пільяны сабралі духаў зла, паклікалі змяю, пачвару Кай-Кай-Філу, якая жыла ў акіянскіх глыбінях. «Выканай наш прысуд», – загадалі яны ёй. Кай-Кай-Філу раздзьмулася, стала вялізнай, як гара. Зняліся акіянскія хвалі і затапілі зямлю мапучэ. Людзі кінуліся на гару, каб там уратавацца. Але Кай-Кай-Філу раздзьмулася яшчэ болей. Яшчэ вышэй узняліся хвалі, паглынаючы людзей. На гары, на высокай снежнай вяршыні жыла добрая змяя Трэн-Трэн. «Ратуй нас, Трэн-Трэн!» – закрычалі мапучэ. Пашкадавала іх Трэн-Трэн. Нарасціла сярод вады высокі груд. На гэты груд пазалазілі жывыя. Ды Кай-Кай-Філу ўсё вышэй узнімала хвалі, якія змывалі з груда людзей. Трэн-Трэн нарасціла новыя груды, але і іх затаплялі хвалі. Над акіянам узнялася адна адзіная гара, вяршыня якой дасягала сонца. Сонечныя промні спапялялі людзей. Нарэшце злітасцівіўся Нгенечын і загадаў Кай-Кай-Філу, каб вярнула воды ў акіян і высушыла зямлю. Трэн-Трэн, пачуўшы гэта, паменшыла гару. Спусціліся людзі з гары. Выратаваліся тыя, хто не парушаў звычаяў продкаў. У маленстве нам расказвалі аб тым, як Кай-Кай-Філу затапіла нашу зямлю. Памятаеш? Прагаварыў Лінкан, звярнуўшыся да Анту. Анту здрыгануўся. Памятаю. А ці не ўгнявілі мы зноў Нгенечына? Правадыр мы? Лінкан перапыніў сябра. Не толькі тут, у джунглях, жывуць мапучэ. Ёсць і тыя, якія жывуць там, дзе белыя. Ці не забыліся яны пра нашы звычаі? Анту паціснуў плячыма. Выходзіць, і там смаліць сонца, і там засушвае агароды. Што мог сказаць яму Лінкан? Зямля, дзе жывуць белыя, вялікая. Невядома, як там, а вось тут. Ён правадыр, ён павінен выратаваць сваіх людзей. Можна падацца далей, уцячы адгэтуль, як уцякаюць звяры. Але ж тут магілы продкаў, у якіх побач з памерлымі збаны, гліняныя пасудзіны з ядой і напіткамі, ласо, лукі, дзіды. Хіба можна пакінуць магілы продкаў? Анту, дык мы не парушылі даўніх звычаяў? Не, мы ніколі не хадзілі па засеяным полі, не чынілі зла жывёлінам, не бралі рэчы, якія хавалі разам з памерлымі. Мы не крыўдзілі духаў. Лінкан здагадаўся, што трэба зрабіць. Трэба папрасіць вярхоўнага духа Нгенечына, каб даў дажджу. Нгенечын заступіцца, дапаможа. Племя мапучэ будзе жыць. Лінкан уявіў, як збіраюцца людзі на рытуальную цырымонію Н'іль-Ятун, як укопваюць у зямлю вялікую галіну карычнага дрэва і меншую барбарысу, каб пасля прымацаваць іх да рытуальнага слупа. Сёння ж будзе Н'іль-Ятун.
Сёння ж племя прынясе ў ахвяру Нгенечыну самы адкормлены хлам, дасць самыя лепшыя напіткі. Вярхоўны дух не пакіне ў бядзе. Мы наладзім Нгільятун. Мы папросім Нгенечына, каб заступіўся за нас, сказаў Лінкан. Ён убачыў, што твар у Анту засвяціўся радасцю. Пасля чамусьці хмурынка прабегла па ім. «Правадыр, трывожна на маёй душы. Мяне чакае няшчасце», – прамовіў Анту. «Чаму?» «Мне прысніўся павук». Лінкан спахмурнеў. Сапраўды кепскі сон прысніўся Анту. Павук у сне вястун няшчасця. Але ж яму, Лінкану, прысніўся бубен. Калі прысніцца музычны інструмент, то чакай удачы. Чаму ж яму, Лінкану, прысніўся бубен, а Анту – павук? «Анту, не бойся, Нгенечын нам дапаможа», – сказаў Лінкан. «Неспакойна ў мяне на душы. Нгенечын заступіцца, мы дадзім яму добрую ахвяру». Анту увагнуў галаву ў плечы, здавалася, што вось-вось заплача. «Правадыр, мы разлучымся з табою. Я адчуваю. Нам трэба развітацца». Лінкан насупіў бровы. «Ты прыйшоў, каб суцешыць мяне, каб даць мне сілы, а цяпер хочаш развітацца? Гэты сон, павук. Няма ў мяне спакою. Трывожна. Нгенечын заступіцца». Анту задраў галаву і нечакана крыкнуў: «Правадыр!» Лінкан глянуў уверх, прыкрыўшы далонню вочы. Высока-высока ён убачыў маленькую кропку, падобную на чырвоны вугалёк. Працяг будзе.